1960 годзе падчас раскопак вакол Наваградскага замка ў пласце 12-13 стагоддзяў археолагі знайшлі разбіты кубак незвычайнай формы са шчыльнага, амаль матавага шкла з таямнічымі арнаментамі. Кіраўніца экспедыцыі Фрыда Гурэвіч са здзіўленнем пазнала ў аскепках знакаміты кубак Ядвігі, унікальны тып шклянога посуду, якіх у Еўропе на той момант было знойдзена толькі 10 штук, якія ў сярэднявеччы ў Еўропе лічыліся сакральнымі. Гэтак знайшлі кубак святой Ядвігі з Наваградку, адзін з 14 вядомых у свеце шкляных кубкаў, што прыпісваюцца святой Ядвізе Сілезскай. Амаль усе яны былі знойдзены ў заходняй Еўропе, на тэрыторыях былой святой Рымскай імперыі. Гэтае адкрыццё сталася культурніцкай сенсацыяй і да сёння застаецца загадкай для гісторыкаў, хто і чаму прывёз артэфакт у Вялікае княства Літоўскае. Кубак Ядвігі – шэдэўр сярэднявечнага шклянога мастацтва. Таўстасценныя пасудзіны з дымчатага шкла упрыгожаныя незвычайнымі выявамі львоў, грыфонаў і змеяў. Паходжанне кубкаў застаецца таямніцай. Адныя даследнікі мяркуюць, што іх стварылі ў Канстанцінопалі, іншыя, што ў Палерма ці на ўсходзе. Яны маглі быць імітацыяй яшчэ больш старадаўніх егіпецкіх кубкаў з горнага крышталю. Але ўсе пагаджаюцца, што паводле майстэрства выканання гэта творы мусульманскіх майстроў таго часу. І што гэта абмежаваная партыя, створаная, магчыма, нават у адной майстэрні пад заказ. Датуюцца гэтыя кубкі 11-12 стагоддзям. Імаверна, дзесьці ў гэтыя часы гандлёвымі ці дыпламатычнымі шляхамі яны апынуліся ў Еўропе. Традыцыя звязвае гэтыя артэфакты з Ядвігай Сілезскаю, жонкаю герцага Сілезіі Генрыха I Барадатага. Яна жыла ў 13 стагоддзі і была знаная сваёй міласэрнасцю і глыбокай верою. Яна фундавала святыні і манастыры, клапацілася пра бедных і цвёрда трымалася асабістых пастоў. Паводле падання, у нейкі момант на шляху да веры Ядвіга адмовілася спажываць віно. А ў той час гэта магло быць небяспечна, бо звычайная вада часта была забруджаная. І гэта вельмі турбавала яе мужа, а таксама прыдворных. Але аднойчы здарыўся цуд. Прыдворныя заўважылі, што калі Ядвіга налівала ваду ў гэты кубак і дакраналася да яго вуснамі, вада пераўтваралася ў віно. Пасля смерці Ядвігі яе кананізавалі, яна сталася святой апякункаю Сілезіі, а незвычайныя кубкі ўсходняй работы атрымалі сакральны статус. Іх захоўвалі ў буйных касцёлах і выкарыстоўвалі падчас набажэнстваў. Магчыма, нават, яны былі звязаныя з нейкімі каралеўскімі рытуаламі. Якім жа чынам адзін з такіх важных кубкаў трапіў у Вялікае княства Літоўскае? Адказаў пакуль няма. Аднак Наваградак – гэта незвычайнае гарадзішча для тых часоў. Гэта вельмі заможны, буйны горад. Адзін з палітычных цэнтраў станаўлення Вялікае княства Літоўскага, а таксама адно з магчымых месцаў каранацыі Міндоўга. Таму з самага пачатку выказвалася меркаванне, што кубак маглі прывезці як дыпламатычны ці рытуальны падарунак паслы папы рымскага разам з каронай. І кубак мог выкарыстоўвацца падчас каранацыі. Але гэта толькі адна з версій, якая не мае дастатковых пацверджанняў. Цалкам магчыма, што кубак трапіў у ВКЛ праз крыжакоў ці польскіх купцоў, чые сувязі з Літвой былі вельмі моцныя. Зрэшты, кубак мог належаць мясцоваму баярану, які меў дачыненне да каталіцкага касцёла на высокім узроўні. У любым выпадку знаходка кубка Ядвігі ў Наваградку звязвае гісторыю ВКЛ з еўрапейскасцю. Гэта сведчанне таго, што нашыя землі былі часткай складаных культурных сувязяў, рэлігійных, палітычных, гандлёвых. Калісьці ў гэтым кубку, магчыма, вада ператваралася ў віно. Сёння ж ён абуджае цікавасць да тутэйшай гісторыі і матывуе да раскрыцця таямніц мінулага. Пасля таго, як кубак знайшлі ў раскопе, яго, як і шмат якія іншыя выбітныя знаходкі з Наваградка, адправілі ў Эрмітаж. Там, у Пецярбурзе, кубак захоўваецца да сёння. Але ў 2022 годзе ў Наваградскі музей і касцёл перадалі копію гэтага артэфакта. Таму цяпер яго можна пабачыць і ў Беларусі.